Доброго ранку! Віншуємо вас! Спитаєте, з чим? Ми з задоволенням откажем. Самим цудовним ранком. І самого цудовного дня зичать вам Кася і Варвара. Між іншим, ваші сябровки і лепші ведучі добра ранка. Салют! І вядома, разом з вами лепший ведучий Лесик. Вас не здивляє, що ми з сумками і чемоданами? Отгадайте, куди ми збираємося і що у їх? Ми збираємося трошки повандровать. А у гэтых сумочках самая цікавая інформація для вас. А так много сумок і чемоданов, тому що сьогодні такий день. День чемоданов. І сьогодні обов'язково треба взяти сумочку чи чемодан на прогулку. А ми вас запрошуємо повандровать разом з нами. І нехай ваші батьки не хвилюються. Вам не прийдеться навіть з покоя виходити. І дозволу дорослих брати не прийдеться. Тільки у глядачів доброранка є можливість у одно мгновення перенестися у будь-який куток світу чи навіть опинутися на будь-якій планеті. І по яким маршруті ми відправимося зараз? Пропоную опинутися у Франції, родині чемодану. До середини 19 стагоддя усі речі падчас подорожаў перевозили у куфарах, мяшках ці ў карзінах. Гэта было не вельмі зручна перевозить так речі, тим більш переносить. І тим більш такі багаж займав доволі много місця у каретах. І один вядомы француз, якога звалі Луі Вітон, зрабіў зручны чемодан замест паўкруглага куферка. Ён абавіў плоскі чемодан спецыяльнай тканінай, якая не мокла пад дажджом. А яшчэ зрабіў спецыяльныя адсекі для пальчатак і веераў. Цяпер можна было не хвалявацца, што вопратка памнецца ці прамокне пад дажджом. Вядома, з цягам часу чемоданы мяняліся, станавіліся больш зручнымі і прыгожымі. Але ўсё роўна яны нагадваюць той самы першы чемодан з Францыі. Прапаную зрабіць невялікі перапынак у нашым падарожжы і паглядзець мультфільм. Дзяўчынкі, а на чым вы любіце перамяшчацца падчас падарожжа? Я люблю віртуальныя падарожжы, ну, ці на самалёце. Самы хуткі варыянт. А ты, Кася? Мне падабаецца ехаць куды-небудзь у аўтобусе. Люблю у акенца глядзець. А вы, сябры, як любіце падарожнічаць? Многія нашы гледачы любяць падарожнічаць на цягніку. А вы ведаеце, што ў свеце існуюць даволі незвычайныя цягнікі, у якіх можна цудоўна пападарожнічаць? Давайте усім раскажам пра такія цягнічкі. Мяне вельмі ўразіў цягнік-самалёт. Яго распрацавалі швейцарскія канструктары. О, самалёт, які ходзіць па рэках. Не, наадварот. Цягнік, які лятае. Дакладней, самалёт, які пераносіць вагоны. Ты сядаеш у вагон цягніка, а ён адрываецца ад зямлі і ляціць? Менавіта так. Хутка і зручна. А для тых, хто любіць не спяшацца падчас падарожжа і любавацца прыгожымі краявідамі за акном, існуюць спецыяльныя павольныя цягнікі. Калі будзеце ў Швейцарыі, можаце пракаціцца па горных раёнах вось у такім вагончыку. Я пакуль што ў гэтым цягніку не ехаў, але ён мне нешта нагадвае. Можа, любімы ўсімі дзецьмі цягнічок з Рамашкава. Дакладна ён. Такому цягнічку вельмі хацелася, каб усе пасажыры палюбаваліся пачаткам вясны. Калі ёсць час, можна любавацца. Але калі спяшаешся, пасажыры выбіраюць самыя хуткія цягнікі. А я ведаю, што ў многіх гарадах свету злучаюць хуткасць і карыснасць. Ты пра што гэта, Лесік? Пра тое, што можна ехаць у вагоне метро і любавацца рэпрадукцыямі знакамітых карцін. Такі цягнік ёсць у маскоўскім метро. А ў Парыжы ходзіць цягнік, які амаль што адзін у адзін паўтарае каралеўскі версальскі палац. Сядаеш у вагоне і адчуваеш сябе каралём ці каралевай. Клас! А мне вельмі падабаецца падарожнічаць у вагончыку нашай дзіцячай чыгункі ў Мінску. Там і праваднікі вагонаў, і нават начальнік станцыі – гэта школьнікі. Але ўсё як на сапраўднай чыгунцы. Дакладны расклад цягнікоў,
касса, проверка билетаў, вакзал, станцыя. Але ж некаторыя адрозненні ўсё ж такі ёсць. І вы, сябры, калі ласка, наведайце гэту чыгунку, а потым адкажыце, што за адрозненні. А зараз самы час адправіцца ў падарожжа па мультфільму. З задавальненнем. Як вы лічыце, што абавязкова трэба захапіць у час вясновага ці летняга падарожжа? Что-нибудь смачненькое, каб перекусить. Лепш за ўсё чыстую ваду. Яна абавязкова спатрэбіцца падарожніку. Яшчэ тэлефон, каб заўсёды быць на сувязі і не згубіцца. Гэта так, але мне здаецца, што зараз нельга выходзіць нават на невялікую прагулку без кепкі ці капелюша. Правільна, як мы маглі пра гэта забыцца. Сонейка ў галаву напячэ, і ніякага падарожжа не атрымаецца. І яшчэ ў поўдзень лепш зрабіць паўзу ў падарожжах, каб не атрымаць сонечны удар. Лепш выпраўляцца ў дарогу раніцай, калі няма вялікай спякоты. І абавязкова ўзяць дазвол у бацькоў. Дазвол на падарожжа можна не браць, толькі калі вы падарожнічаеце падчас дабраранка і ў нашай кампаніі. Мы можам падарожнічаць з чамаданамі і без іх, у скафандрах і кепках, пехатой ці ў цягніку. І нават ніякія квіткі не спатрэбяцца. Толькі ў нас адна умова. Усе зразумелі, пра што мы? Галоўнае захапіць добры настрой. Без яго мы ў падарожжа не адправімся. А ці ва ўсіх нашых гледачоў зараз добры настрой? Так, сканіруем, правяраем. Падрыхтуйце, калі ласка, свае усмешкі. Не саромцеся, пакажыце усе свае зубкі. Праверка завершана. Усе нашы гледачы маюць цудоўныя усмешкі. І ўсе гатовыя да падарожжа. Музычна-казачны маршрут падыдзе? Адпраўляемся. Сябры, а ў якім месцы зямлі вы б хацелі пабываць? Дзе? Сапраўды! І мы таксама! Давайте спачатку даведаемся пра гэта месца. Якія традыцыі ў яго жыхароў. Падрыхтуем падарункі, каб абмяняцца імі. Вывучым, як павітацца на мове той мясцовасці. Яшчэ збяром цёплую кампанію сяброў і толькі потым адправімся. Тады усе нашы праграмы глядзіце, каб не прапусціць агульны збор. А зараз мы развітваемся і жадаем вам цудоўнага дня, новых адкрыццяў і новых сяброў. Толькі трэба дамовіцца на нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку. У нашым дабраранку! Будзе, як заўсёды, весела-весела.